Унікальны перасовачны музей цягнік перамогі заўтра прыбудзе ў Гродна. Такім чынам жыхары і госці нашага рэгіёна змогуць далучыцца да маштабнага гісторыка-асветніцкага праекта, які рэалізуецца ў нашай краіне ў рамках года народнага адзінства і прымеркаваны да 80-й гадавіны пачатку Вялікай айчыннай вайны. Гродна стане пятым горадам на шляху цягніка перамогі пасля Мінска, Оршы, Віцебска і Полацка. Цягнік перамогі – гэта унікальны інтэрактыўны музей, прысвечаны позвігу савецкага народа ў гады Вялікайчыннай вайны. Ён складзены з 12 вагонаў, 9 з якіх экспазіцыйныя. Тут адноўлена атмасфера санітарнага вагона, вагона сувязістаў, ёсць вагон «Брэсцкая крэпасць». Дзякуючы трохмерным панарамам, макетам і скульптурам у натуральную велічыню, максімальна блізка да рэаліі перададзена атмасфера баёў і побыту салдат. Праект адметны і сваім мультымедыйным суправаджэннем. Музей на колах прабудзе ў Гродні 19-20 чэрвеня. Затым цягнік перамогі накіруецца ў Брэст, дзе сустрэне 22 чэрвеня, 80-ю гадавіну з дня пачатку Вялікай айчыннай вайны. Потым па маршруце Гомель і Магілёў.